19:30 у Магілёве. Усім прывітанне. Гэта студыя 6 ТВ. Я вещаю са студыі нумар 2 нашага YouTube-каналу. І сёння са мной на прамой сувязі Яўген Дудкін, чалавек, які яшчэ гадоў 5, 6, 7 таму раскачваў Магілёў. Яўген, прывітанне. Добрый вечер, сябры. Чаму мы сёння размаўляем з Яўгенам? Таму што мы памятаем яго як старшыню, калі не памыляюся, арганізацыя МХД «Моладзь хрысціянскай дэмакратыі». Да? Потым так апынулася, што Яўген трапіў на размеркаванне, потым войска. Яўген, давай крыху перад тым, як мы пачнем сур'ёзна абмяркоўваць нашу тэму, давай крыху успомнім. Шмат людзей лічаць, што ты гарадзенец, які просто выпадкова атрымаўся ў Магілёве. Ці так гэта? Не сапраўды, што гарадзенскі трапіў выпадкова, таму што я магілёвец, які нарадзіўся ў Магілёве і вырас у Гродна з дзяцінства, там, з дзяцінства, і скончыў школу Гродна. І калі мне пытаюцца часам магілёвец ці гарадзенец, я звычайна казваю, што я беларус. Таму што па гадах я правёў што палову ў Магілёве, што палову ў Гродна. І таму кожны горад мае пэўны ўплыў у маім жыцці, пэўны участак, скажам. Гродна гэта, хутчэй за ўсё, больш школьныя гады, а Магілёў гэта больш першыя раннія гады і студэнцтва, размеркавання. Скажи, ласка, размеркаванне ў цябе было ў Белынічы, калі я не памыляюся, да? У меня такое пытанне, а ці варта было быць вось такім пасіянарыем? Яшчэ спадар Аношка, здаецца, таксама паехаў бы ў вёску у свой час, да, уздымаць ўсё гібеючае, да, і спасаць гэтых малых дзяцей. Ты не шкадуеш, што паехаў, ну, скажем так, у захалусце, да, не застаўся ў вялікім горадзе? Ведаеце, я не шкадую. Хутчэй за ўсё, наадварот, мне спадабалася. Адзінае, пра што я шкадую, што не зрабіў падчас размеркавання. Это пра тое, што я не ведаў ту сістэму. Ведаеце, для мяне вельмі самымі чароўнымі часамі працы на размеркаванні гэта была вось дадатковыя гадзіны, калі я змог працаваць яшчэ пад Белынічамі, гэта такая малая машчаніца, беларускамоўная школка. Яна дала такі новы ўздыхак падчас размеркавання. Вось. Я бы сказаў, нават першы раз, калі мне прапаноўвалі працаваць на адной з вёсак, там на мяжы Мінскай Малюўскай вобласці, я як гарадзенец, які вырас у абласным цэнтры, у кватэры, такі кватэрны кот, так, які пужаецца, ведаеце, вось такіх далёкіх мясцін, сапраўды вельмі прасіў, каб была магчымасць дзесьці ў райцэнтры, таму што там пражывалі мои родзічы, і я мог магчымасць спакойна там пражыць, спакойна для сябе, да, першы час псіхалагічна. Ёсць магчымасць сябрамі, так, падтрымаць, паехаць на размеркаванне. Гэта вялікі файны досвед, ну і па-другое, двухгадовая практыка. Але яшчэ раз падкрэслю, калі ёсць на той магчымасць, падтрымка. Вось. Ага. Яўген, я цябе перапыню. Глядзі, зараз апошняя навіна пра цябе была, гэта тое, што з 15 лістапада ты кіраўнік БХД горада Варшава, калі я не памыляюся. Дзякую вялікі, так гучна сказана, горада Варшава. Сапраўды атрымалася, што мы збіраліся яшчэ з лета сябрамі БХД і ладзілі акцыю «Могутны Божа», і сама ідэя, думка стварэння суполкі така ў выгнанні ў Варшаве. І мы прыйшлі да лагічнага развіцця і выніку і стварылі гэту суполку, так, сапраўды. Ну вось глядзі, і ты пасля размеркавання пайшоў у, наколькі я ведаю, каталіцкую семінарыю, адтуль цябе забралі ў войска, ты адслужыў у 72-м вучэбным цэнтры ў Пічах, адслужыў войска, да, то бок ты Беларусі аддаў усё, але ў выніку атрымалася так, што Беларусь на сёння цябе, ну, скажем, прямо выплюнула. Я бы сказаў, гэта выплюнуў рэжым. Давайте называць сваімі імёнамі. Мне здаецца, вось так, рэжым. Выплюнуў рэжым. Окей, давай, хорошо, зловлю тебе на гэтым слове. Выплюнуў рэжым. Я так разумею, ты не лічыш, што рэжым гэта Беларусь. Окей, тады ідзем далей.
Недавно ты написал, что на электронной платформе «Сход» проголосовал за стратегию дзеянняў. Да? Скажи, калі ласка, вось у гэтых умовах, калі тебя выціскае рэжым з Беларусі, да? Мгм. Вось гэтая стратэгія, яна жыццяздольная? Я думаю, для того, каб прымаць пэўнае рашэнне, трэба мець добрую аналітыку. Чаму? Таму што менавіта здаровае рашэнне, плённае рашэнне можна прымаць на падставе добрай аналітыкі. Я гісторык, вось недавно прачытаў цікавую манаграфію, прысвечаную Віленскаму сейму 1922 года. І там якраз беларусы маглі ўпершыню удзельнічаць у дэмакратычных выбарах. Некаторыя нават прынялі ўдзел. І калі ўпершыню жанчыны нароўні з мужчынамі, і шляхта на ўзроўні з сялянамі. І ведаеце, байкот той паказаў, што беларусы не змаглі нават з дапамогай польскіх аўтанамістаў прадставіць у Варшаве, чаго, дарэчы, дамагаліся і польскі, і брытанскі, і французскі паслы, хаця бы хоць нейкай аўтаноміі вось там, хаця б у гэтай Віленшчыне. І я думаю, што і сітуацыя з байкотам, калі мы робім нешта, калі мы нешта заклікаем, у нас мусіць быць нейкая дзейнасць, а не проста сядзець на канапе і чакаць, што прыйдзе нейкі супергерой. Супергерой не прыйдзе. Справа робіцца тады, калі ты зараз кажаш пра стратэгію Ты зараз кажаш пра стратэгію на бліжэйшую перспектыву, маецца на ўвазе вось гэты рэферэндум канстытуцыйны. Скажы, ласка, ты кажаш, вось трэба мець добрую аналітыку, але да? Ты вывучыў, ты ішоў у дэпутаты в Магілёве ў 2014 году, балатаваўся, ты быў кандыдатам. Ты на себе, скажем так, ну, адчуў на себе, что такое размеркаванне ў беларускую вёску, і адчуў на себе войска. Да? Скажи, ласка, нейкая аналітыка і нейкія выкладкі, вось на твою думку, гледзячы з твайго жыццёвага досведу, ці нармальна, калі эмігранты з Варшавы, скажем так, да, удзельнічаюць вось в платформе «Сход» і прапануюць нейкія варыянты? Я думаю, гэта добра. Чаму? Па-першае, мае досвед таго, што перажыў Беларусі. І нават калі я знаходжуся ў Варшаве і шмат іншых беларусаў знаходзяцца ў Варшаве, то мы становімся перад такой цікавай дылемай ці праблемай. Ці мы салідарныя? Якая платформа гэтай салідарнасці? І у чым праяўляецца гэта салідарнасць? Бо я вам скажу, на прыкладзе Варшавы, то тут часам узнікаюць спрэчкі паміж мігрантамі. Я больше скажу, там узнікаюць не спрэчкі, узнікаюць разборкі, літаральна, да? С надписями там «бить Дудкина, ці не бить». Дудкин отказывал, что ребята, сами вы трохи отморожены. Ну, я утрирую, конечно, да. И так само пытание, а можа вось гэтая позиция ў выгнанні просто слиться и не займацца вось гэтымі тэмамі далейшай стратегии? Можа быць. Вельмі цікавае пытанне. Я думаю, над ім трэба паразважаць. Потому что я над ним ніколі вось так глыбока не разважаў. Але адзінае, што магу сказаць, чым займаецца суполка БХД, мы звярнулі на першую увагу, што шмат людзей вяртаецца, так, когось ёсць прэтэнзіі да фондаў. Наша асноўная задача, калі мы сябры БХД, то мы, па-першае, мусім падумаць, ці дапамаглі мы сваім сябрам з БХД, якія таксама з'язджаюць з Беларусі, ці ёсць у нас канкрэтны ланцужок дапамогі ў фармалізацыі дакументаў, дапамозе на працы. Гэта пытанні нармальныя, тому што такі сёння час. І таксама шмат іншых нашых знаёмых сяброў выязджае, калі нават яны не сябры БХД. Вось. І такія самыя праблемы ёсць у іншых партый. Так? Проста сітуацыя чым цікавая. Мы можам казаць пра суполку БХД ў выгнанні ў Варшаве больш адкрыта, бо у нас адсутнічае афіцыйная рэгістрацыя ў Беларусі. А іншыя партыі, якія маюць рэгістрацыю ў Беларусі, а мы нагадаем, што з 15 партый 7 ці 8, так, апозіцыйных, напэўна, 7, яны могуць страціць папросту рэгістрацыю, калі будуць абвяшчаць нейкія суполкі за мяжой, правда? Скажи, калі ласка, ну, навіна сённяшняга дня, да, у Магілёве о 7 раніцы
дэпартамент фінансавых расследаванняў прыйшоў як мінімум па 4 адрасах, якія ну, вылечаныя праваабаронцамі там валантэрамі, да, насамрэч людзі разумеюць, што іх болей. Па ўсёй Беларусі гэта ну, недзе пад 2 дзесяткі, можа таксама нават болей. І вось у гэтых умовах скажы, калі ласка, што можа зрабіць дыяспара і як ты параеш? Просто людзям, вось, да якіх прыходзіць проста падрывацца і ўжо заўтра з'язджаць з Беларусі, да і ўсё, ці заставацца? Пачну давайте спачатку па справе нашай міграцыі, так? Давай. Мне падаецца, вось такое маё суб'ектыўнае меркаванне, што мы знаходзімся на ступеньках, як это адбывалася з эміграцыяй палякаў у 19 стагоддзі, пачатку 20 стагоддзя. То бок, перадача вопыту гістарычнага, тую нацыю перадае вось гэты код нацыянальны, то, што яднае, і праява салідарнасці у бізнесе, які нават за мяжой, праява салідарнасці дапамогі там як з гэтымі лістамі, канцэртнымі мерапрыемствамі, адукацыя света. То бок, мне здаецца, што нават калі з'ехала шмат беларусаў, мы з тым перадалем. Ці мы сапраўды уліваемся новае грамадства і раствараемся, так? Ці ўсё ж такі мы, як тыя самыя палякі ў 19 стагоддзі, у Францыі, Італіі, Брытаніі, ці мы захоўваем сваю еднасць, робім вынікі з гісторыі, бачым нашы моцныя бакі, нашы слабыя бакі, працуем над гэтым і рыхтуемся да гэтага 1Х, як атрымалася ў палякаў, вы ведаеце, 1918 год. І самае цікавае, паглядзіце, што ў Францыі быў у эміграцыі свой штаб прызнаны Еўропай, з Дмоўскім, а вось у Польшчы там падчас паўстання быў прызнаны немцамі все-таки Józef Pilsudski. Там увага з Дмоўскім, так, быў Падарэльскі абраны прэм'ерам. Яны прыйшлі вось за нейкага такога блоку. Пытанне для беларусаў. Ці зможам мы аб'яднацца на нацыянальных каштоўнасцях, так, скажем так, нацыянальныя, і зробім мы вынікі з гісторыі. Ці все-таки мы прызнаем, што мы бачым святло, як іншыя народы бачылі святло, будзем мы гуртавацца, будзем апаляць салідарнасць матэрыяльную, там, фінансавую, рабіць, ладзіць культурна-асветніцкія мерапрыемствы, ці ўсё ж такі мы растворымся і складзем ручкі. Гэта вось асноўная задача, чаму, скажем, мэта нашай акцыі «Магутны Божа», каб людзі не складалі ручкі. Святло ёсць куды рухацца, ісці. Зразумела, скажы, ласка, але вось стратэгіі, скажем так, перамогі ўнутры Беларусі пакуль пра гэта гутаркі няма. І што ты скажаш вось людзям, якія цяпер церпяць? Просто з'язджаць ім і хай застаецца, ну я не ведаю, є бацькі, якія самі ўжо пакрысе пачынаюць цярпець ад рэжыма, таму што ёсць вось паведамленне, што АМОН ужо ну, пачынае бакаваць і замятае людзей просто з вуліцы, не за палітыку, да, то бок і бацькі таксама трапляюць, грубо кажучы, калі ўсе апазіцыянеры з'ехалі, то АМОН пачынае тэрарызаваць звычайных грамадзянаў, да і ўсё. На ўсё дае адказ гісторыя. Не мне вам распавядаць, гісторыя настаўніца жыцця. Паглядзім на іншыя краіны, нашы, якія былі побач. Там таксама людзі цярпелі падчас, назовем гэта, акупацыі, так, расійскай імперыі. І што рабілі палякі, што рабілі літоўцы, што рабілі латышы? Хтосьці так сапраўды з'язджаў, каму была пагроза для жыцця, гэта праўда. Хтосьці ствараў падпольныя школы. І сапраўды гэтыя людзі ахвяравалі свае свабоды і здароўем. Мне здаецца, я просто кажу пра гісторыю, як пра гэта кажа гісторыя. Зразумеў. Евген, глядзі, ты вельмі шмат робіш экскурсаў у гісторыю, прычым такую далёку, да? Не ваеннае становішча 80-х гадоў Польшы, якое больш нагадвае тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, да? А там 19 стагоддзе, 18 стагоддзе, пачатак 20-х, а тое, што прыгожа і вельмі далёка. Ну, ад таго, што оно вельмі далёка ў часе, ад таго яно ўжо і прыгожа, да? Я кажу пра цяперашнія часы і прапаную не гаварыць красіва, да? Беларусы Берліна прызнаюць, што на сёння ёсць крызіс ідзей для тых імігрантаў, якія з'ехалі год таму.
Да, тому що спочатку були акції зрозумілі, було зрозуміло, як їх розкачувати. Зараз яны на ось гэту беларускую повестку падняць на ўзровень навінаў, да, правялі там нейкую ЛГБТ-акцыю ў царкве. Нават так, да, і зноў жа там быў скандал, гэта заўважылі, вось яны ідуць такім шляхам, таму што пакрысе губляецца вось гэтая вастрыня. Хаця па-ранейшаму у ІВСах там беларускіх, том самым магілёўскім ІВСе, да, не выдаюцца ні бялізны, там, ні матрасы, і фактычна вось сын Барыса Леонидовича Бухеля Геннадзя, да, ні за што фактычна сядзіць зараз на ІВСе 15 сутак, там, да, па статье там 19.1, за распаўсюд там нейкага рэпосту, які ён зрабіў 2 гады таму. Вось атрымліваецца такая дзіўная сітуацыя, што трэш працягваць і можа нават узмацняецца, але для сусветнай супольнасці, ну скажем так, гэта ўжо не триггер. І вось што можа прапанаваць замежжа беларускае, да, вось у такой сітуацыі? Гэта рэальна абсалютовая сітуацыя, дарэчы, вось даўніны, здаецца, 10 дзён таму такое было ў Берліне. Вельмі добра, што вы сказалі пра гэты крызіс ідэй. Ну так яно і ёсць. Вельмі добра, што вы гэта пра гэта сказалі. Таму што мне здаецца, крызіс ідэй з той прычыны, што сапраўды ёсць дзе працаваць. Але ці беларусы, якія ў замежжы, частка беларусаў, якія замежжы, ці ідуць на гэта поле, каб там працаваць. Я зараз растлумачу. У нас, напрыклад, нядаўна Светлана Ціхановская абвяшчала 27 лістапада дзень салідарнасці. Так? Добра. Мы правялі ў Варшаве, наша каманда БХД, і дзякую вялікі Вячеславу Сіўчыку за то, што далучыўся актыўна. Мы правялі канцэрт, увага, канцэрт слуцкага збройнага чыну. Гэта пра падзею, дзе сапраўды ўпершыню беларусы са зброяй у руках ваявалі з чырвонай арміяй. Праўда? Праўда. Бо гэтае пытанне вельмі шмат зараз уздымаецца некаторымі людзьмі, якія лічаць, што все, трэба браць зброю, ці наадварот там крытыкуюць кагосьці, што хадзілі з балонікамі на плошчы, так? Ну добра, калі ласка, вось ёсць свята, якое апавядае пра ўзброеную барацьбу. Што вы думаеце? Ці прыйшлі туды ўся дыаспара Варшавы? Частка так. Але мяне больш цікавіць іншая справа. Ці ў Еўропе беларусы правялі нешта адносна беларускага збройнага чыну? Чаму? Таму што вельмі шмат пытанняў вось такіх, як з узброеным паўстаннем, але ніхто не мае адказу, што рабіць. Якраз такі там у гэтым паўстанні ёсць адказы, так? Колькі людзей падтрымала беларусаў у той час у Слуцку, так, у слуцкім павеце, і так далее, так далее. І таксама сёння, а хто падтрымае, калі вось мы сотні тысяч пойдзем зараз на мяжу? Уявіце сабе сітуацыю, так? А ці падтрымаюць нас усе гэтыя сотні тысяч беларусаў, якія за мяжой? Ну, лагічнае пытанне. Таму мне здаецца, вось гэтыя пытанні, якія ўзнікаюць, як мы жывем, чаму такая культура у нас вельмі нізкая прававая і палітычная, а наперадзе, дарэчы, я падкрэслю, у нас перамога беларусаў у Сейм Польшчы, 11 месцаў у Сейме, 3 у Сенаце, пачынаецца чамусьці 45-го, так? Давайте ламаць шаблоны Лукашэнкі. Я лічу, што самым важным элементам это адукацыя, культура. Вось, адукацыя, культура. Зразумела, адукацыя, культура. Вось, і зараз то, што бачу ЛГБТ, гэта папросту спроба адысці ад той справы, якую рабілі мы раней, не мы, мои папярэднікі, так, пачатку 90-х, і некаторыя спрабуюць пасадзіць на гэтым крыж, што не трэба гэтага рабіць, і вось яны выкарыстоўваюць іншыя варыянты, такі як ЛГБТ, нейкія тэндэнцыі. Окей, я разумею, что ЛГБТ для верника это может быть такая... Это не галоўнае, поверьте. Сегодня просто няма... Режим праследуе не само ЛГБТ. Режим у Беларусі праследуе усіх, хто з ім. І не гледзіць... Евген, ну гэта может быть триггером... Вось. Зразумела, гэта можа быць триггером і такой тэмы для верніка досыць складана, да? Але я крыху хочу на іншае. Да? Зразумела, што культура гэта все важно. Да?
правильно я зразумеў, што у вас у Варшаве рэальна хтосьці ўздымаў пытанне пра збройны супраціў у Рэспубліцы Беларусь. Так, пытанне ўздымалася, але я бы хацеў задаць пытанне, у якой форме гэта ўздымалася. Таму што калі мы кажам пра форму, то як настаўнік, звычайна па адукацыі настаўнікі мае практыку працы ў школах, прычым у 3 школах: вясковай, раённай, гарадской абласнога значэння. Я скажу, класы розныя зусім паўсюль. І калі мы нешта хочам данесці да дзетак, то мы глядзім на умовы, так, які ўзровень ведаў дзяцей, успрыняцця. Так і тут. Калі мы кажам пра ўзброены чын і хочам данесці, то мы мусім глядзець, якая гэта аўдыторыя. Каб людзі не апускалі галовы і адчувалі сябе вінаватымі, а каб людзі адчувалі уласную годнасць, то есть чувство собственного достоинства і магчымасць веру ў перамогу. І калі я кагосьці нават і крытыкую з тых людзей, якія вось кажуць пра слуцкі маршрут, то я крытыкую найперш усё падыход, як гэтую ідэю даносіць. Бо мне здаецца, калі мы хочам перамагчы, то мы мусім вселяць надежду, веру в победу, а не вінаваціць, што хтосьці нечага не зрабіў. Бо гэта нешта нагадвае, бачайце, дзеянні чыноўніка Лукашэнкі. Вось. Евген, і глядзі, і атрымліваецца такая досыць дзіўная сітуацыя, калі з аднаго боку ёсць крызіс ідэі вось у той дыаспоры, якая з'ехала першай, да, вось першыя актывісты, якія ўжо год, нават некаторыя нават болей за год ужо знаходзяцца па-за межамі Беларусі, да. З іншага боку зараз ідуць, як вы кажаце, вось гэтыя выказванні пра тое, што ці не пора взяцца за зброю, што насамрэч, ну, дагэтуль пра гэта, здаецца, гутаркі проста не ішло. І вось у мяне канкрэтовае пытанне. У той жа час спадар Дудкін удзельнічаўся ў гэтай платформе «Сход». Натуральна, людзі паглядзелі, што Дудкін посціць пра сход, таксама туды ўваходзіць. Ці эфектыўна насамрэч удзельнічаць у такіх кампаніях, да, і другое маё пытанне, а да каго зараз вось у замежжы ёсць давер сярод лідараў беларускай апазіцыі, якая зараз па-за межамі краіны? Значыць, па плёну, я думаю, што плён ёсць. Пытанне тым, што сход трошкі забуксаваў. Скажу так, дыпламатычна, так, забуксаваў, бо там ёсць тэхнічныя моманты, і мы там на сходзе вельмі шмат зараз разважаем, як вось тэхнічныя моманты вырашыць, так? І тут прабуксоўка, і таму зніжаецца цікавасць да схода, гэта праўда. Хаця у яго ёсць перспектывы, як протапарламента на будучыню, бо ён прадстаўляе дэлегатаў з усіх куткоў Беларусі, з усіх. Ну, Евген, глядзі, але з іншага боку, для людзей, якія недавно выйшлі з ІВС, ну, гэта проста мышыная вазня, якая не факт, што спрацуе. Паверце, нам трэба выкарыстоўваць усе сродкі. Калі мы нешта адкідываем, мы мусім ведаць, як той повар, так? Мець розныя спецыі і ведаць, дзе трошачкі таго дадаць ці чагосьці іншага. І разумееце, так? Ці можа хірург, які мае розныя інструменты, мы мусім ведаць, які інструмент выкарыстаць. Я вось чалавек такога падыходу. Адносна вось аўтарытэту палітыкаў, якія за мяжой, ведаеце. Ну, глядзі, давай я зараз пералічу. Конечно, ёсць штаб Светланы Ціхановскай, ёсць НАУ, нацыянальнае альбо народнае антыкрызіснае вось гэтае кіраўніцтва, ну, управлення Павла Латушка, ёсць спадар Цэпкала са сваімі ініцыятывамі, да? І вось людзям унутры краіны досыць цяжка ў гэтым разабрацца. Што за мяжой кажуць пра іх? Да каго ёсць давер, прыкладам, за каго варшаўскія беларусы? Кожны чалавек, які суполка, яна арыентуецца на нейкага палітыка, які наперш выказвае іх меркаванне, іх пазіцыю, так, блізкую. А можа нават яны падзяляюць з імі пэўную гісторыю жыцця. Ну, напрыклад, хтосьці, напрыклад, спаў апошнія 20 гадоў і не займаўся апазіцыйнай палітыкай. Ці наадварот, хтосьці мае прарасійскія погляды, а ён мае расійскія карані, так, і таму яму зразумела вось гэта прарасійская рыторыка. А вось
я бы хотел звернуць больш увагу на іншы аспект, на факты. Ці ёсць фактам тым, што Святлана Ціхановская абрана прэзідэнтам? Так, яна перамагла на вялікай колькасці. Но яна сама сябе так не называе. Давайте будзем казаць, што яна за выборы, за сапраўды. новыя выборы. Так, і тут трэба сапраўды добра падкрэсліваць пераможца на прэзідэнцкіх выбарах, бо яна так і не прайшла інаўгурацыю, правильно? Як пераможца на выбары 2020 года. І менавіта дзякуючы адзінаму кандыдату, які перамог, аб'яднанню ўсіх штабоў, яна перамагла. Таму мне здаецца, трэба даходзіць ад фактаў. Яна перамагла, і значыць, яна пераможца на выбарах. Яшчэ не называем прэзідэнт, таму што не прайшла афіцыйны працэс інаўгурацыі, але як пераможца. А вось штабы, яны ўсе маюць свае пэўныя погляды, так? Мне здаецца, трэба, наадварот, заахвочваць, каб яны працавалі на карысць пераможцы. А пераможца таксама без іх не можа быць паўнавартасны пераможцам, толькі па адной простай прычыне, бо гэта быў адзіны кандыдат ад апазіцыі, які прадстаўляў 3 штабы, так? «Страна для жизни», Валерія Цепкала і Віктора Бабарыкі. Вось мне здаецца, трэба, каб яны там дамаўляліся. Ну, канешне, дзякуй, што Павел Латушка падтрымлівае публічна, як мне гэта бачна, выказвае падтрымку Святланы Ціхановскай. Вось. А то, што людзі глядзяць на пэўна просто захочуць свайго мінула. Такіх людзей, які вельмі шмат спалі і падтрымліваюць, напрыклад, кірунак Паўла Северын, і Павел Северын таксама шмат падтрымлівае БХД, так? Але вже казалі пра Павла Латушку, так? Павла Латушку, так, конечно. Людзям ён бліжэй, таму што яны адчуваюць параўнанне, што яны таксама не называюць, што яны спалі. Яны бачаць, што яны таксама, як і ён, выйшлі ўпершыню супраць улады вось так публічна. Так, я на гэта разуменнем, просто разуменнем, што людзі перажылі канкрэтны вопыт, і гэты вопыт перакладаюць на канкрэтнага палітыка. Вось. Так. Глядзі, вось зараз у нас такая размова, што ты даеш вельмі развернуты адказы, да? І там ёсць канкрэтыка, да? Але яна такая неадназначная. У тебя няма такого ўражання, што ідзе насамрэч зараз такі працэс, калі людзі, якія з'ехалі, ўсё менш і менш маюць сувязі з тымі людзьмі, якія засталіся. І ў пэўны момант можа так атрымацца, што паміж імі не будзе разумення. Вось няма такога адчування нейкага? І я стараюся кантактаваць з беларусамі, які ў Беларусі. Ведаеце, і хутчэй за ўсё для мяне будзе прынцыповым якраз такі то, што і беларусы ў Беларусі скажуць. Таму што падстаўляць людзей я на гэта не маю права. Вось прынцып дзейнасці моладзі БХД у Магілёве это быў, перш за ўсё, бяспека іх сяброў. Таму мы абралі вось такі спакойны шлях вырашэння сацыяльных пытанняў. То, што у нас яшчэ можна было, на што дзяржава закрывала вочы. І тут, мне здаецца, таксама беларусы, якія за мяжой, могуць шмат чаго рабіць за мяжой, там нейкія звароты пісаць, турбаваць паслоў, там урады і так далее. Але пры гэтым, калі яны нешта патрабуюць ад беларусаў у Беларусі, і ведаю, што гэтыя беларусы возьмуць нейкі крыж, нейкія цярпенні, то калі мы нешта ім прапановваем такое, мы мусім сказаць, што ў нас ёсць нешта, даваць гарантыю на тую салідарнасць, што ў выпадку іх цярпенняў мы прымем адказнасць. Палітык бярэ адказнасць за людзей, як афіцэр бярэ адказнасць за сваіх жаўнераў. Вось гэта моя пазіцыя. Я лічу, што так з гэтага трэба взыходзіць. Але калі мы возьмем лідараў апазіцыі, да, здаецца, ніхто не бярэ такой адказнасці. А самая бяспечная сітуацыя для сябраў БХД, прыкладам, да, гэта ўсім з'ехаць. Ну, гэта ж зразумела. З'ехаць можна, але не заўжды трэба. Мы разважалі на гэтым. У каго ёсць сітуацыя, калі сапраўды ўжо там вельмі складаная сітуацыя, то, канешне,
Ёсць сябры БХД, якіх мы сустракаем, даем парады і дапамагаем з уладкаваннем на працу. Гэта праўда. Іншая сітуацыя, што сябры БХД, якія застаюцца ў Беларусі, гэта сведкі. Сведкі праўды пра тое, што у Беларусі адбыўся рэжыму Лукашэнкі захоп неканстытуцыйным чынам улады ў краіне. І вось астатнія парушэнні таксама адбываюцца. То бок людзі сваім знаходжаннем нагадваюць тое, што у Беларусі не ўсё ў парадку. Разумееце, і прымушаюць такім сваёй прысутнасцю ім задаваць пытанні, што вы думаеце пра то, то сябры якія, яны вядуць размовы паміж сабою. Ну, іншая справа, што цяпер ужо небяспечна ўжо і на кухні размаўляць, разумееце? Разумею. І я хочу знову ж звярнуцца да галоўнага пытання нашай праграмы. Да? Скажы, калі ласка, а ці ёсць насамрэч вось у беларускай апазіцыі, якая цяпер не ўнутры Беларусі, хоць нейкая стратэгія? Таму што Сход, ты кажаш, ты ўдзельнічаеш у платформе Сход, але яна прабуксоўвае. Да? Ёсць розныя меркаванні, ёсць нейкія цэнтры прыняцця рашэнняў, да? Але ці ёсць насамрэч нейкая стратэгія, якую можна прапанаваць? Таму што зараз беларусы чакаюць санкцыяў і таго, што жыць стане, уже цяпер стала жыць значна горш, чым паўгода таму, таму што зараз па навінах кажуць, людзі, якія жывуць у Магілёве, кажуць, што прыкладам там падсолнечнае масла падаражэла тое-сёе. Жыць становіцца дорага, бензін даражэе, да? Даляр, здаецца, стаіць, а ўсё астатняе даражэе. Атрымліваецца, што заробка ўжо асабліва не хапае, а будзе толькі горш. І вось людзям гатуецца да чаго? Ёсць вось гэтая стратэгія ў людзей, якія па-за межамі краіны? Ці насамрэч усё будзе валіцца, вот как в 90-е, просто сітуацыйна? Будзе горш. І ведаеце самае цікавае? Самае цікавае то, як мы да гэтага ставімся. Што, гэта упершыню канкрэтовы кароткі адказ у цябе. Будзе горш, але ведаеце, ёсць такі цікавы фільм, называецца «Стацкі саветнік Фандорин», рускамоўны. Там ёсць цікавая гісторыя, калі вось чалавек расследаваў справу з гэтымі тэрарыстычнымі суполкамі, так, і яму нагадалі такую гісторыю. Был грязны, стал чыстым. І ён, значыць, размеркаваў усіх сваіх сяброў на сустрэчу у розных пакоях ці ў розны час. І такім чынам ён хацеў вызначыць, хто ж все-таки здраднік, хто там сядзіць у гэтай паліцыі з боку тэрарыстаў, так? Мне здаецца, што мы маем такую падобную сітуацыю, калі час, вось гэты складаны час, дапамагае нам зняць маскі з людзей. Па-другое, справа, што я вось той сям'і камсамольскай, скажем так, дзе мои бацькі былі актыўнымі камсамольцамі, і сам я, дарэчы, так і думаў, што, можа быць, я там у БРСМ буду рабіць нейкія крокі наперад, так? Але дзякую Александру Григорьевичу Агееву беларускую мову прывіў, краязнаўства, і тут пачаліся крытыка, так, самакрытыка. Але вось вярнуся. Мы у большасці Беларусі спалі, калі забівалі нацыянальна скіраваных палітыкаў. Гэта праўда, гэта факт. І сёння мы прымаем гэты крыж. Тыя, хто ў Беларусі у сваёй меры, так, свае наши там сродкі на ціску, мы за мяжой. Мы таксама маем абавязак, я так лічу, калі хочам дасягнуць перамогі, несці гэты крыж. Хтосьці фінансава, хтосьці нейкія валанцёрства, можа, нейкія іншыя формы дапамогі беларусам у Беларусі. І мне здаецца, пакуль мы не выбудуем адзіную сістэму, дзе кожны вось з палітыкаў вышэйшых, бо я не лічу сябе вышэйшым палітыкам, я звычайны рэгіянал, ugronny гарадскі ўзровень, і навучыцца для сябе, але адзінае верное рашэнне, то тады мы будзем крок за крокам ісці да перамогі. Маленечкамі, але будзем ісці. Бо прыхільнікі рэжыму ўсё роўна маюць пэўныя праблемы ад сённяшніх санкцый. Ім гэта не падабаецца. Кагосьці б'юць толькі таму, што яго там дзесьці белыя, чырвоныя колеры. Ці там дзесьці стаяў, ці ў кагосьці якісь родзіч быў замешаны у мітынгах, і таго звальняюць прац, ці забіраць прэмію.
прыхільнікі рэжыму церпяць за тое, што сёння маюць быць за то, што прагаласавалі ці прамаўчалі падчас пратэстаў. Нават афіцэры Окей. вайсковскай міліцыі. Зразумела, Євген, ну ось глядзі, і зараз мы працуем уже больш за паўгадзіны, да, я падвожу вынікі. Будзе горш, насамрэч ніякай стратэгіі пакуль што няма. Тое, што думалі будзе працаваць усе платформы Сход, не працуе, прабуксоўвае. Хтосьці лічыць, што гэта ўсё мышыная вазня. Ну, я раблю выснову, што пакуль што сітуацыя нейкі такі гамон і разлік на тое, што Беларусь дэ-факта вернецца ў 90-е гады, а там паглядзім. Скажы, калі ласка, напрыканцы ты можаш сказаць хоць нешта пазітыўнае, тое, што можа абнадзеіць неяк магілёўцаў, таму што я магу вось вынесці з нашай размовы параду толькі адну. Вось да каго прыходзіць міліцыя, просто падрывайцесь, вы летаеце, з'язджайце, просто пакідайце гэты горад, каб вам было бяспечна. Вось у мяне думка толькі такая. Ёсць святло. І Павел Северынец пра яго сказаў. Дарэчы, ну, Павел Северинец, я, дарэчы, дазволю сабе ремарку, Рыгор, Александр Рыгорович Агеев, про якога ты казаў, да, гэта той самы выкладчык, якога подла выгналі за 2 гады да пенсіі, да, з ім не працягнулі кантракт ось на роўным месцы, а Павел Северинец атрымаў 7 гадоў турмы, паміж іншым, да. Ось зараз працягваю, што казаў Павел Северинец, які цяпер сядзіць в тюрме. Ну, Павел Северинец лідар, і шмат на сябе браў груза, таму і такая адказнасць прымае такі ўдар. Але што я магу сказаць? Павел Северинец вельмі файную тэзу, можа быць канцэнтраваную, але вельмі кароткую. Езус, які гаворыць па-беларуску. Як я, хрысціянін, бачу, што Езус – это наша 10 запаведзяў, мы мусім перамяніцца, прыміць сваё жыццё, каб потым ніколі не было дыктатуры ў Беларусі. І Б, па-беларуску, будаваць нацыянальную беларускую дзяржаву, каб ніхто звонку не прыйшоў і нас не далучыў. Зразумела, цікава, якімі будуць каментарыямі потым пад нашай праграмай. З намі быў старшыня БХД горада Варшавы Євген Дудкін, праграму вёў Александр Буракоў. Сустрэнемся праз тыдзень. Усім добрага вечара. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.